Вітаю всіх на каналі Монеты і банкноты Республіки Беларусь. У сённяшнім відеоглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 1 копейкі узору 2009 году, маскоўская чаканка стары герб. Брак у нас самы знаходзіцца не па рэверсу, а па аверсу. Давайте разглядзім аверс. І адразу мы пабачым вельмі цікавы брак. У нас тут есть невялікі раскол штэмпелю, ён пачынаецца ад канту, праходзіць праз літару Б і кранаецца літарай Е. Такі невялікі брак, дастаткова прыемны для сваёй калекцыі. Знайшоў невялікую партыю калісьці і адклаў сябе ў калекцыю. Брак недарагі, так як ён мае невялікі раскол штэмпелю. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы.